«Народжены наноу». Военная мелодрама совместной итальянско-испанской вытворчести. Экранизация одноименного романа Маргарет Мензантини. Поставил фильм у 2012 году режиссер Серджио Кастеллита. У главной роли снялась знакомитая испанская актерка и моделька, обладательница премии «Оскар» и «Бафта», номинантка на «Золотый глобус» Пенелопа Круз. Сюжет фильма побудован вокруг подеев Боснийской войны 1992-1995 годов, якая отбылась в вынику распаду былой Югославии и обвяшчения незалежности Боснии и Герцеговины. Слоган фильма – «История кохання, история войны, история життя». Гостем киноклубу сегодня польский военный журналист, международный оглядальник Петр Гурецкий. Петр, вы бывали на шматликих войнах, тому и мы будем говорить передусім про войну, про кохание. Люди сами убачат, зразумеют. И первое питание я хотел бы задать такое. Как так сталося, что менее чем проз паўстагоддзя, после завершения кривавой другой сусветной войны, раптом у сучасной Европе, уже не бедной, якая хотела бы забыть ту войну, снова разгорелась эта война? Что такое здарылось на Балканах у 90-е годы? Я думаю, что главная причина была у смерти человека, який склеил Балканы у одно целое. Я маю на увазе Броза Тита. Это была вельми моцная персона, якая пановала над Югославией другой половы 20-го стагоддзя. Гэта скончылася тым, што Югаславія ўвесь час спрабавала быць Югаславіяй. Не краіна, якая была федэрацыяй некалькіх народаў, а будавалася югаслаўская дзяржава, ішла праца над стварэннем югаслаўскага чалавека. І калі ўсё гэта распалася па натуральных прычынах, бо памёр лідар, то бок выйграла біялогія, а не ідэалогія. Калі Тіта памёр, то пра сябе ва ўвесь голас заявілі нацыяналізмы. У кожнай з гэтых краін голас узяў нацыяналізм. Першая дайшла Славенія. Маленькая краіна, пасля сыходу якой не сталася нічога страшнага. Але пазней, калі са складу Югославіі спрабавалі выйсці чарговыя краіны, пачалася страшная вайна. Пачалася жахлівая бойня. Адбылася найстрашнейшая рэч, якую толькі можна сабе ўявіць. У цэнтры Европы адбыўся канфлікт паміж суседзямі. І нюанс яшчэ ў тым, што суседзі належалі да розных рэлігій. Прычынай была не беднасць. Прынамсі, так часта адбываецца ў выпадку войнаў. Беднасць, іншыя ўмовы жыцця, але гэтую вайну выклікала не беднасць. Там не было такого пытания, как у немцев, мовляв, мы мусим перемогчи, бо нам потребны Lebensraum, житцовая простора. Так, проблемы такой не было. Проблема была у ненависти до суседа, бо он инший. Не было такого проблема. Тут было проблемой то, что я ненавидел своего соседа, бо он есть иный. А чому ненавидели хорваты сербов, сербы хорватов, боснийцы сербов? Что такое было помеж ими? Я думаю, что каким-то, очевидно, вытлумачением было... Нельзя просто растлумачить людское шаленство. Але я думаю, что проблема в том, что эти люди шмат годов жили у сфальсификованной реальности. Там не было нормального вывучения истории ранейшего югославского королевства. Все было подпорядковано одной супольности, ровной идеологии. Не мне судить, насколько та история, которая сегодня выкладывается, реальная. Але калі б мы взяли у руки два школьные подручники, сербский и хорватский, то мы трапим у две абсолютно разные реальности. И хорватский, то будем жить в двух совершенно разных действительностях. И каждый имеет свою правду? Так есть, и каждый будет иметь свою правду. Мало того, варто хиба было бы цікаве проследить, як... Так, и у каждого будет своя правда. Больше за то, варто было просачить, как у этих подручниках по истории рассказывается про апошнюю войну, якую яны пережили. Я вельми люблю такое мозговое практикование. Раю его кожному.
У нас цяпер год, які ў памяці Балканаў застаўся як 20-я гадавіна пасля вайны. Негледзячы на вельмі цяжкія ўспаміны, сёння робяцца спробы да ўзаемнага дыялогу. Але калі мы паедзем у раён Кніна, то бок у частку Харватыі, якая засталася ў яе складзе ў апошні момант, бо так пайшоў ваенны лёс вайны і ўдзел свету ў гэтым канфлікце. Калі туды паехаць, то можна пабачыць, што сітуацыя не такая ружовая. Няма ніякіх тысяч сербаў, якія вяртаюцца ў свае дамы. Там стаяць усё яшчэ пустыя дамы, зачыненыя заржавелым дротам. Там усё яшчэ стаяць старыя застава і трактар. Старых домов. Там вчора са домы, ктары са замкнента, завязана на такі дрот зардзавялы. Там вчора стоі стара застава і стары трактор. Значыць, зрабілі нейкую выснову з той вайны народы былой Югославіі. Якімі яны выйшлі з той вайны, гэтыя народы, і якія яны сёння? Я бы не адважыўся на так. Я не адважуся адказаць дакладна, як гэта ўсё выглядае. Мне здаецца, што пакуль мы маем дачыненне з даволі разумнымі палітычнымі крокамі. Але трэба пра гэта ведаць і памятаць. Гэта вымушаныя крокі. Яны вымушаныя светам. Бо калі б сербы не сказалі, што яны хочуць удзельнічаць у перамовах пад назвай «Еўрапейскі звяз», то ніколі б не адбыўся візіт прэзідэнта Сербіі ў Харватыю. Нігды б не дошло до таго тыпу візіты прэзідэнта Сербіі в Харватыі. Вы былі на розных войнах. Гістарызм у паказе гэтай вайны, дакладнасць існуе, і чым рознілася гэта вайна, скажам, ад вайны ў Афганістане ці іншых? Так ще склада, що я часами тэн вайна балканську псывовую. Так склалася, што часам я гэтую балканскую вайну узгадваю ў размовах на тэму журналістыкі. Пра тых, хто расказвае пра вайну з самой вайны. Перша, в засадзі, вайна. Гэта была першая вайна, якая адбывалася недалёка ад нас. Журналісты масава на яе паехалі. Можна ўявіць сабе, і такія журналісты былі, якія былі і па адным, і па другім баку. Я пакідаю той факт, што вынікала з такога апісання. Гэта была пранікальная вайна. Была лінія смерці для жаўнераў, але быў таксама фронт, які часам дазваляў прайсці журналістам. Можна было выжыць. Калі б мы сёння паехалі на мяжу курдскіх жаўнераў, якія змагаюцца з ісламскай дзяржавай, і калі б яны прайгралі, і туды прыйшла ісламская дзяржава, то ад журналіста там нічога не застанецца. Ён загіне. Яму абрэжуць галаву і бывай. А там усё ж быў шанец, што так, можа паб'юць, можна страціць відэазапіс, але прынамсі чалавек застанецца жывы. Ён застанецца сведкам і зможа працягваць свой аповед, зможа выконваць сваю працу. І такой была тая вайна. Адна з нямногіх войнаў, з якой можна было паведамляць аб тым, як яна праходзіць. Таму ў гэтым сэнсе яна была іншай. І гэта была іншая форма. Гэта была часткова грамадзянская вайна. Адзін сусед браў калашнік, і другі таксама. Ім не патрэбная была ваенная форма, але была таксама звычайная вайна, класічная, з ваеннымі аперацыямі. Тут найперш я маю на ўвазе сербска-харвацкі канфлікт. Гэта была не партызанская вайна. Таму была магчымасць апісваць усё тое, што нясе грамадзянская вайна, як і тое, што нясе класічная вайна, не гібрыдная. І абсалютна жахлівая гісторыя, з якімі звязаная бадай найвялікшая колькасць журналісцкіх матэрыялаў, гэта снайперы. Смерць прыходзіць імгненна і па-рознаму. Жанчына, якая ідзе за пакупкамі па малако, дзіця, якое бяжыць у школу, і гэтак далей. Выбар цэляў быў часам проста выпадковы. У снайпера ёсць 10 куляў, і ён пакідае пасля сябе 10 нябожчыкаў. Гэта і ёсць жах вайны.
Лёс часам быў настолькі выпадковы, што проста невядома, што рабіць. Алея снайпераў, магчыма, не да канца правільна паказаная, але яна прысутнічае ў гэтым фільме. Так выпадковы, што з тым не бардзо вядома, што рабіць. Та алея снайперов недакладне адзвірчідлона, але вона ёсць в тым фільме. А ўвогуле, сучаснае кіно і паказ вайны. Вот як вам, журналісту, які бачылі вайну правдзівую, вось перад вамі, як паказваць, як адлюстроўваць у сучасным кіно вайну сучасную? Гэта тэма на шматгадзінную размову, бо трэба было б узгадваць фільмы, якія расказваюць пра вайну. Паказваць гвалт? Што такое паказваць вайну? Што то значыць? Што значыць паказваць чалавечыя лёсы, звязаныя з вайной? Хаця б так, як у гэтым фільме. Ці паказваць змаганні народаў? Ці паказваць, як раней казалі, кінафрэскі? Сталінград, іншыя. Батальныя сцэны. То былі фільмы о войне, так? Гэта былі фільмы пра вайну. Але калі прытрымлівацца гісторыі савецкага кіно, то «Лёс чалавека» гэта таксама фільм пра вайну. Усё залежыць ад таго, пра якія фільмы мы кажам. Пра фільмы, якія ў пэўным сэнсе кажуць праўду пра вайну, паказваюць, як пачынаецца вайна, з-за чаго. Яны адкрываюць тую ці іншую праўду пра вайну. Альбо мы кажам пра універсальнасць вайны. Я лічу, што ў вайны універсальны характар. Тое, што я, як журналіст, бачу на вайне, і тое, што ў ва мне застаецца ад вайны, у гэтага ёсць універсальны характар. Таму што гэта чалавек, з якім я сустракаюся, чалавек, з якім я размаўляю. Мне рэдка даводзіцца размаўляць з генералами альбо з тымі, хто выдае загады. Найчасцей я размаўляю з тымі, хто адчувае наступствы гэтых загадаў. Адчуваю скуткі тых расказаў. Дзякуй вялікі за размову. Я думаю, што варта сёння таксама зноў глядзець пра вайну як з'яву універсальную, таму што вайна зусім побач з намі. І з Беларусю, і з Польшчай. І мы не мусім забываць пра яе.